сябры, ведаеце, я з'явы прыроды паўтараю. Толькі ніяк яны ў мяне ў галаве не ўладкоўваюцца. Ой, чую, заўтра атрымаю дрэнную адзнаку. Добрый зорны вечер, Топа. Космічнае прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Ілінка. Як добра, што ты з'явілася. Я заўсёды з'яўляюся своечасова. Як сіропны дожджык на маёй планеце. Ой, Іліначка, з гэтага месца, калі ласка, падрабязней. Што за сіропны дождж? Калі лета вельмі сухое, на маёй планеце ўсе кветкі вянуць, і іх абавязкова трэба паліваць сіропным дажджом. Жартуеш? Не кропелькі. Некалькі разоў на дзень кветкі трэба паліваць сіропам. Тады яны растуць моцныя і прыгожыя. Ой, Іліна, ваши іншапланетныя кветачкі падобныя да мяне. Калі я вяну, мяне таксама трэба сіропам паліць. Ой, даверлівы ты, мядзведзік. Ну, канешне, ніякіх сіропных дажджоў не існуе. Калі б такія ападкі існавалі, ногі прыліпалі б, і ніхто б не змог хадзіць. Здзекваешся? Чаму гэта ты так вырашыў? Проста пажартавала. А мне не да жартаў. Я з'явы прыроды вывучаю, а яны ніяк не запамінаюцца. А я заўтра на занятках дрэнную адзнаку атрымаю. З'явы прыроды трэба вывучыць. Пакуль зямныя. Да іншапланетных справа не дайшла. О, я вашыя зямныя з'явы прыроды вельмі люблю. Яны такія прыгожыя і незвычайныя. Ой, ды што ў іх незвычайнага? А тое, што на нашай планеце такіх няма. Вось, напрыклад, я вельмі люблю назіраць за вашым дажджом. Ой, і што ў ім цікавага? Хмары на небе збіраюцца, становіцца цёмна, пачынаюць падаць спачатку асобныя кроплі, а потым, калі дождж моцны, атрымліваецца цэлы вадапад, пад якім усе расліны набіраюцца моцы і прыгажосці. Гэта проста ашаламляльна, як проста вада робіць сапраўдныя цуды. А я з гэтага боку на дождж не глядзеў. А ты паглядзі. Я яшчэ вельмі люблю вашыя зямныя вясёлкі. Дзе ж яшчэ на небе убачыш рознакаляровы мост? А у вас на планеце вясёлак не існуе? На жаль, не. Я калі упершыню убачыла вашу вясёлку, нават крыху пазайздросціла вам, зямлянам. Вы можаце любавацца вясёлкай даволі часта. А адкуль ты пра гэта ведаеш? Прачытала і запомніла. Ой, ну ты малайчына. А вось я, ніяк не магу ўсе гэтыя з'явы прыроды запомніць. Гэта таму, што ты прывык. І ні вясёлка, ні дождж, ні навальніца цябе не здзіўляюць. А у цябе на планеце не бывае навальніц? Бывае. Адна зрэдку 2 на год. І калі прапусціш гэты дзень, цэлы год прыйдзецца чакаць наступную навальніцу. Сапраўды, гэта сумна. Затое у нас на планеце ёсць 2 зоркі, падобныя на вашае сонца. Яны ўстаюць з розных бакоў і сустракаюцца на небасхіле, зліваюцца ў адну на некаторы час, а потым працягваюць свой шлях. І зноў жартуеш? Вось тут не жартую. А хочаш, я пакажу табе, як гэта выглядала б на зямлі? Вядома, хачу! Я якраз для Марса Нептунавіча такую працу рабіла. Між іншым, выдатную адзнаку атрымала. Давай, паказвай хутчэй! Глядзі, я зараблю праекцыю нашых зорак на тваю мадэль зямлі. Вось гэта прыгажосць! 2 сонейкі! Сапраўды прыгожа, не паспрачайся. А вось што прыгожага ў навальніцах? Гэта ж страшна! Страшна? Не, ніякага страху, калі ведаеш правілы паводзін падчас навальніц. А затое маланкі такія чароўныя. Эліна, а яшчэ я вось у падручніку прачытаў, што электрычныя разрады маланак чысцяць паветра ад пылу і іншага бруду. Таму пасля навальніцы так добра і лёгка дыхаецца. А яшчэ маланкі вельмі любяць
фатографы і мастакі. У інтэрнэце шмат фотаздымкаў і выяў маланак. І яны ўсе такія розныя і такія дзівосныя. Сапраўды. А я і не думаў, што навальніца кагосьці можа натхняць, а не палохаць. А ты падумай, а вашы ледзяшы, яны ж не толькі разнастайныя і прыгожыя, а яшчэ і вельмі смачныя. О, Эліна, што я чую? Ты што, не ведаеш, што ледзяшы есці нельга? Можна захварэць. Ды жартую, я жартую. Ледзяшамі можна толькі любавацца, а яшчэ бясконца любавацца можна сняжынкамі. Ой, тут ты праўду кажаш. Сняжынкі і прыгожыя, і ўсе розныя. Дзвюх аднолькавых не знойдзеш, колькі не шукай. А ваш град такі цікавы, круглы, халодны, але на снег не падобны. І пайсці можа ўлетку. Эліна, як ты добра ведаеш зямныя з'явы прыроды? Гэта ўсё дзякуючы Марсу Нептунавічу. Ён столькі ведае пра зямныя з'явы прыроды і нас, сваіх вучняў, зацікавіў. О, ты так падрабязна і цікава расказала, што і я ўсё, здаецца, запомніў. Заўтра на уроку змагу адказаць на выдатна. Ой, дзякуй, Ліначка. І табе дзякуй, што мы пра прыгожыя з'явы з табой паразмаўлялі. А зараз за дапамогу я пакажу табе цікавы зямны мульцік. Ну я ж ведаю, яны табе вельмі падабаюцца. Мульцік – выдатная ідэя. Глядзім. Эліна, а давай яшчэ раз паглядзім на два сонца на тваёй планеце. Ой, яны мне вельмі спадабаліся. Два сонцы на маёй планеце ўжо схаваліся, таму што дзеткам розных галактык трэба чысціць зубкі, мыць тварыкі і лапкі, ды класціся спаць. Але спачатку развітацца з гледачамі. Ну, вядома, добрай ночы, сябры. Зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.